акцент, галоўны акцент нашай кампаніі якраз і будзе перш за ўсё на тое скіраваны, якім чынам тыя змены, которые ўжо анансаваліся і которые мы зможам пабачыць, прааналізаваўшы методычкі, которые цэнтр выбаркам падрыхтаваў ўжо, але яшчэ не надрукаваў. Вось наколькі гэтыя змены палепшаць сітуацыю узровень дэмакратычнасці выбараў, наколькі гэта будзе прагрэсам дзеля выканання беларускага законадаўства і міжнародных стандартаў. І для таго, каб потым якраз падрабязна і максімальна пераканаўча падрыхтаваць рэкамендацыі да далейшых зменаў. І вельмі важна, каб гэты працэс паляпшэння выбарчых працэдур, каб ён, як і абяцалі, каб ён працягнуўся, і вот у той перыяд пасля выбараў там будзе даволі доўгі час без выбараў. Гэта якраз важна, каб это улады скарысталі для паляпшэння працэдур. Мы робім доўгатэрміновае назіранне і аналізуем усе этапы, у тым ліку мы аналізуем і той фон, на котором адбываюцца выбары. Калі вы узгадываеце нашы мінулыя кампаніі па назіранню, то мы з гэтага заўсёды пачыналі. І зараз, калі так коротка адзначыць, параўноўваючы з апошнімі выбарамі, которые былі год таму, прэзідэнцкімі выбарамі, вы памятаеце, што тады пры пачатку выбараў і палізняволеныя знаходзіліся, і атмасфера была горшая, чым зараз. Так што такім чынам пэўны прагрэс мы адзначаем. Зараз вельмі важна, што ж усё ж такі будзе напісана у тых методычках цэнтру выбаркама.